Выездное пасяджэнне аблвыканкама пачалося з наведвання аб'ектаў, сярод якіх заводы аўтаматычных ліній і жалезабетонных вырабаў, а таксама будаўнічая пляцоўка, дзе ўзводзіцца буйное мясаперапрацоўчае прадпрыемства. Апошняе, дарэчы, добры прыклад рэалізацыі інвестыцыйных праектаў. Аб'ект плануецца здаць ужо сёлета, будзе створана каля 50 працоўных месцаў. Тэма прыцягнення інвестыцый неаднаразова ўзнімалася і падчас пленарнага пасяджэння, якое прайшло ў баранавіцкім гарвыканкаме. Барановичи всегда были промышленным городом, и то, что вот как-то в последнее время несколько снизились объемы промышленного производства, безусловно, их надо восстановить, причем на новой основе. И для этого делаются соответствующие инвестпредложения, комфортные инвестплощадки, и создаются все условия для того, чтобы действительно пришли инвесторы с хорошими инновационными проектами, и таким образом будет возрастать доля промышленности непосредственно в валовом региональном продукте. По выніках мінулага года барановичы выканалі 12 з 13 прагнозных паказчыкаў. Горад дынамічна развіваецца, але, як адзначыў на пасяджэнні кіраўнік вобласці Анатоль Лис, пры такім патэнцыяле, як у барановичаў, можна дасягнуць значна вышэйшага ўзроўню. Гарвыканкамам распрацаваны комплексны план по далейшым устойлівым сацыяльна-эканамічным развіцці горада до 2020 года. Основными направлениями являются реализация мероприятий по вовлечению в оборот неиспользуемого имущества, развитие отраслей промышленности за счет модернизации и технического перевооружения, привлечение инвестиций, развитие институциональной среды предпринимательства и деловой инициативы за счет создания благоприятных условий развития бизнеса. Плануецца, што да 2020 года ў горадзе будзе рэалізавана 17 інвестыцыйных праектаў, дзякуючы якім рост аб'ёмаў вытворчасці на некаторых прадпрыемствах складзе ад 20 до 70%. Што тычыцца сельскіх жыхароў, то ў эканоміцы барановіцкага раёна сёння задзейнічана 18 тысяч чалавек. Асноўная стаўка тут на сельгасвытворчасць, але пры гэтым налічваецца амаль 500 суб'ектаў малога і сярэдняга прадпрымальніцтва і 3 прамысловых прадпрыемства. Шмат увагі тут надаецца модернізацыі. Да прыкладу, сёлета завершыцца рэканструкцыя цеха інкубацыі птушкафабрыкі «Дружба». Запланированная модернизация подотрасли мясного птицеводства позволит предприятию уже в ближайшие 3 года увеличить производство мяса бройлера на 5000 тонн или на 8%. Повысить конкурентоспособность продукции как на внутреннем, так и на внешнем рынке, снизить затраты на хранение и перевозку не менее чем на 1 миллион рублей в год. І ў горадзе і ў раёне актыўна ствараюцца інвестыцыйныя і індустрыяльныя пляцоўкі. Вялікія намаганні прыкладаюцца да ўцягнення ў гаспадарчы абарот аб'ектаў, якія не выкарыстоўваюцца. Дзякуючы гэтаму ў барановіцкім раёне да канца пяцігодкі будзе працаўладкавана яшчэ 1250 чалавек. А ў горадзе ўжо сёлета створаць больш за 1500 новых працоўных месцаў. Алена Ракуця, Ліса Грыгарчук, Юрий Цітоўталі, радыёкампанія «Брэст».